У эфіры «Зона свабоды» прывітанне. У праскай студыі я, Александр Лукашук, моя калега Алена Ціханович і госць перадачы, камісар Еўразвязу ў справе пашырэння і палітыцы добрасуседства, чэшскі палітык Штефан Фюле. Таксама ў перадачы прагучаць галасы беларускіх палітыкаў, якія выкажуць свае меркаванні пра еўрапейскую палітыку адносна Беларусі. 4 гады таму ў Празе ў палацы Кангрэсу было ўтворанае ўсходняе партнерства. Праграма супрацы Еўразвязу з 6 постсавецкімі краінамі – Азербайджанам, Арменіяй, Беларусю, Грузіяй, Малдовай і Украінай. Ужо тады было вызначанае асобнае стаўленне да Беларусі, дакладней да яе кіраўніка. Арганізатары цырымоніі далі зразумець, што не хацелі б бачыць у Празе Александра Лукашэнку. І краіну прадстаўляў тагачасны міністр замежных справаў Беларусі Сергей Мартынаў. Тым не менш, з праграмай «Усходняе партнерства» звязвалася шмат надзеяў, яна зглядалася як шлях і інструмент набліжэння краінаў-удзельніц да каштоўнасцяў стандартаў Еўразвязу. Штефан Фюле, чэшскі дыпламат, нарадзіўся ў 1962 годзе. Вучыўся ў Карлавым універсітэце і скончыў Маскоўскі інстытут міжнародных адносінаў. Сябракам партыі Чэхаславакіі з 82 па 89 год. Жанаты, 3 дзяцей. Быў амбасадарам Чэхіі ў Літве, Великабрытаніі, пастаянным прадстаўніком пры НАТО, чэшскім міністрам у справах Европы. З 2009 году еўракамісар у справах пашырэння і еўрапейскай палітыкі добрасуседства. Добрый день, господар Фюле. Вітаем вас у студии белорусской службы «Радио Свобода», на «Радио Свобода» у студии передачи «Зона свободы». Господар Фюле, мы сустракаемся з вами ў Празе. Вы сталі еўракамісарам ад Чэхіі. Ваша родная мова чэшская, але першае такое, дазвольце, лінгвістычнае пытанне. Якія яшчэ мовы народаў Еўропы, народаў свету ў вашым актыве, якія дапамагаюць у вашай місіі? It depends on when you're talking really about the language. I could still follow when the discussion is. Это залежыць на якім узроўні. Калі гаворка пра мовы, якія я магу разумець у часе дыскусіі у дадатак да ангельскай, расейскай і французскай. Я адказны за сувязі з 25 краінамі і ніколі не меў праблемаў з мовай. Таму што калі вы гаворыце пра рэчы, якія ідуць ад сэрца, мова займае толькі другое месца. The language is only at the second place, not the first. Але ў сур'ёзнай дыскусіі, як цяпер, найлепшы варыянт это ангельская і трохі расейская. И мне очень приятно выступать в эфире, обратиться к белорусским зрителям таким же образом. Господар Фюле, ведаць яшчэ одно лінгвістычнае пытанне. Па-ангельску ваша праца называецца «commissioner». По-руску это комиссар. У перакладзе, магчыма, по-беларуску старшыня камісіі, прэзідэнт камісіі. Як правильно вас называць? Your Highness? Не, дастаткова камісар. Яшчэ адметная розніца. Па-ангельску мы гаворым «Commission for Neighborhood», літаральна «камісія ў справе суседства», а па-расейску «камісар пад добрасаседскім аднашэннем». Гэтага элементу «добра» у ангельскай мове няма. Я думаю, што гэта адлюстроўвае спецыфічны маштаб адносінаў з усходняй Еўропай. Аднашэнні з Восточнай Еўропай, так. 4 гады назад, господар Фюле, было подписано пагадненне пра усходнееўрапейскае партнерство, да якога далучылася Беларусь. Наше першае пытанне, на якое, конечно, было б вельмі цікава нашим гледачам пачуць адказ. Як вы ацэньваеце удзел Беларусі і праграму усходняго партнерства да Беларусі за гэтыя 4 гады? As a lot of unused як мноства няўжытых шансаў і магчымасцяў. Што дзеецца пасля празскага саміту, дзе была агалошаная палітыка ўсходняга партнерства? Цяпер праходзіць вельмі важны працэс паміж еўразвязам і яго ўсходнімі партнерамі, якія намагаюцца мець усё больш цеснае дачыненне з еўразвязам. Мы мелі магчымасць прасунуцца ад дэкларацый да канкрэтных спраў, і саміт у Вільні ў канцы лістапада, спадзяюся, прынясе новыя канкрэтныя крокі. Это пагадненне аб асацыяцыі з Украінай, такія самыя пагадненні улучна з эканамічным супрацоўніцтвам з Малдовай, Арменіяй і Грузіяй.
with Moldova, Armenia and Georgia. Это выдатны прагрэс, это першыя законна ўсталяваныя інструменты для рэфармавання постсавецкага рэгіёну. Беларусь таксама ўдзельнік усходнееўрапейскага партнерства, але ў шматпрофільным вымярэнні мы не маем законнага фундаменту для двухбаковых адносінаў з Беларусю, і, на жаль, у адносінах з Беларусю наша палітыка ёсць палітыкай крытычнага супрацоўніцтва. Гаспадар Фюля, цяпер больш падрабязна да вашай ініцыятывы, якую лічыць такім прамежкавым этапам. Гэта дыялог для мадэрнізацыі. Гэта ініцыятыва з'явілася ўжо пасля драматычнага фіналу прэзідэнцкіх выбараў, пасля таго, як у краіне былі палітвязні. І некаторыя палітолагі, меркаванне якіх мы пачуем у этой праграме, лічаць, што гэта такая была праграма для двоечнікаў. Таму што Беларусь не спраўлялася з той высокай планкай усходняга партнерства. Для гэтага была прапанаваная такая дыялог, зменшаная, урэзаная праграма. Як вы лічыце, ці ёсць плён вось у гэтай вашай праграмы? Тут ёсць некалькі рэчаў, пра якія трэба вельмі выразна заявіць. Па-першае, адзіная умова для нармалізацыі дачыненняў паміж еўразвязам і Беларуссю, каб мы маглі працаваць над дакументамі, якія мелі абавязковую юрыдычную сілу і на якіх можна было б будаваць нашы дачыненні з Беларуссю, это вызваленне беларускімі ўладамі палітзняволеных і іх рэабілітацыя. Ніхто гэтую умову не адмяняў, і сярод краінаў-удзельніц я не бачу ніякага памкнення яе адмяніць. Okay? And that is clear. No one has changed this conditionality, and I see no... Для нас правы чалавека, вяршэнства закону, асновы свабоды складаюць падмурак усходняга партнерства. Это вызначыў Празкі саміт, это падкрэсліў Варшаўскі саміт. На гэтым будзе грунтавацца праца Віленскага саміту ў лістападзе. This is what the Prague summit said. This is what the Warsaw summit has underlined. And what the Vilnius summit in November is going to build on. Now, Дыялог аб мадэрнізацыі – это трэцяя складовая частка, на якой базуецца нашая палітыка крытычнага ўцягвання Беларусі. We have a policy of what we call intelligent sanctions against those who taking a personal... Дзве іншыя – гэта палітыка разумных санкцыяў супраць тых, хто браў асабісты ўдзел у пераследзе дэмакратычных сілаў і падтрымліваў рэжым Лукашэнкі, а таксама падтрымка грамадзянскай супольнасці, сем'яў палітзняволеных, моладзі. The second pillar is the support for the civil society, the support for the relatives of the political prisoners, the support for the young generation through the concrete programs. And the third pillar Дыялог аб мадэрнізацыі ад самога пачатку быў дыялогам не толькі з грамадзянскай супольнасцю і прадстаўнікамі апазіцыі. Dialogue for modernization from the very beginning has been a dialogue not only with the civil society. Ён быў адкрыты для ўрадавых экспертаў на рабочым номенклатурным узроўні. Government experts, the government at the working level, nomenclatura also, what we sometimes... Для нас важна працаваць праз гэты дыялог над еўрапейскай перспектывай Беларусі, паказаць, што еўразвяз можа запрапанаваць Беларусі і яе грамадзянам, як толькі мы нармалізуем нашыя дачыненні. Это значыць, як толькі палітзняволеныя будуць вызваленыя і рэабілітаваныя. Хаця б нейкія маленькія крокі, якія вы б маглі паказаць як поспех, скажам, у візавым пытанні. Што было 4 гады назад, тое цяпер. The visa issue is It's rather complicated. Візавае пытанне вельмі складаная праблема. It's, I think, more a year where we have actually... Мінула ўжо каля году ад таго часу, як мы звярнуліся да беларускіх уладаў з прапановай абмеркаваць і падпісаць дамову аб рэадмісіі і аб спрашчэнні візавага рэжыму. Мэта гэтых дамоваў – спрасціць магчымасці ўезду грамадзянаў Беларусі ў краіны еўразвязу. The traveling of the Belarusian citizens to the European Union. Але, на жаль, ад беларускіх уладаў няма пазітыўнай рэакцыі на гэтую прапанову.
So in the meantime, what is being left for the European Union member states, and particularly the Schengen. Тым часам адзінае, што застаецца рабіць краінам еўразвязу і шэнгенскай зоны, это выяўляць гнуткасць у агульнай візавай палітыцы ў справе выдання большай колькасці шматразовых візаў або бясплатных візаў для моладзі, студэнтаў, праваабаронцаў і актывістаў. Purpose visa. To offer many more visas free of charge for the young people, for students, for the human rights defenders and activists. But unless we have cooperation from the authorities and willingness of the authorities to Але пакуль не будзе супрацоўніцтва з боку беларускіх уладаў і іх гатовасці задаволіць законныя спадзяванні сваіх грамадзянаў на спрошчаныя магчымасці руху, нам няшмат чаго удасца зрабіць. There is actually, unfortunately, not that much we can do, but even within that limited flexibility, we're trying to do our best. Як вы ацэньваеце значэнне для Беларусі праграмы Еўразвязу ўсходняе партнерства? Які плён мела праграма «Дыялог аб мадэрнізацыі для Беларусі»? З такімі пытаннямі мы звярнуліся да беларускіх палітыкаў і грамадскіх дзеячоў. Я быў сярод тых асоб, якія знаходзіліся ў складзе такой міжпартыйнай дэлегацыі ў 2008 годзе ў Варшаве, калі міністр замежных спраў Польшчы Радослаў Сікорскі азнаёміў нас з тэкстам гэтага праекту «Усходняе партнерства». Мы тады выказалі аднадушна такі скептыцызм з нагоды таго, што можна зрабіць супольна з уладамі, але мы горача падтрымалі тыя кірункі, дзе прадугледжвалася як бы непасрэдныя кантакты з насельніцтвам, і то, што важна людзям. І, конечно, такія пытанні, як экалогія, як культурныя кантакты, як трансгранічны рух, і гэтае пытанне трэба ўздымаць і ў часе, калі адносіны на вышэйшым палітычным узроўні кепскія паміж Еўразвязам і Беларуссю. Но, на жаль, беларускія ўлады дзейнічаюць па-шантажыстку, яны і ў гэтыя пытанні ўвязваюць першыя з другімі. Таму можна сказаць, што не рэалізавалася нават пятая частка таго, што думалі еўрапейскія палітыкі, пра што думалі ў 2008 годзе. Программа «Усходнего партнерства» – это, так бы мовіць, якось прынята зараз казаць, адчыненае акно магчымасцяў. І можна было або скарыстацца гэтым акном, можна было кудысьці прайсці праз яго, прасунуцца, або не скарыстацца. І все, што зараз робіцца ў Еўропе, яно робіцца з прынцыпам субсідыярнасці. То бок кожны удзельнік той ці іншай праграмы нешта укладае у гэтую праграму, а калі гэта не робіцца, нейкі удзельнік нічога не укладае, то ён нічога не атрымоўвае. І атрымаць можна прапарцыйна, неяк соразмерна з тым, што ты уклаў. Беларусь, на жаль, здолела укласціся ў усходняе партнерства толькі праз актыўнасць грамадзянскай супольнасці, праз стварэнне нацыянальнай платформы, якую Беларусь унесла туды, і яна была потым уже праз структуры Еўразвязу распаўсюджана на іншыя краіны. Што тычыцца абвешчаных праграм па 4 тэматычных групах усходняга партнерства, то Беларусь і з афіцыйнага боку, і з боку палітычнай апазіцыі амаль нічога туды не ўклала, таму нічога і не атрымоўваецца. Беларусь апошнім часам перыядычна ўпадае ў такі палітычны анабіоз. Яна самаізалюецца ад цывілізаванага свету, і аб'яднанай Еўропе вельмі цяжка знайсці якія-то інструменты для уздзеяння на нашу краіну, для уплыву. Но я думаю, што тая форма, што была абраная, менавіта дыялог для мадэрнізацыі, яна пазітыўная, таму што яна не кажа пра вечныя праблемы з дыктатурай, а ў ёй гаворыцца пра тое, пра якую Беларусь мы марым. І таму я лічу, што гэта вельмі важная, безумоўна, праграма, толькі шкада, што ў ёй не ўдзельнічае ўлада. Нібы апошнім часам пра гэта ідзе размова, што і ўлада мае далучыцца да планаў па мадэрнізацыі Беларусі. Европейский диалог для модернизации Беларуси – это та прапанова, которая
та ініцыятыва, которая працавала мінулы год як у Беларусі, так і эксперты краін еўрапейскага звяза далучыліся да працы гэтай ініцыятывы. І адзіны плён відавочны на сённяшні дзень гэта тое, што тыя дэмакратычныя эксперты і прадстаўнікі палітычных партый і грамадзянскай супольнасці Беларусі працавалі разам, здолелі даведацца пра тыя напрацоўкі по мадэрнізацыі Беларусі, па тым альтэрнатыўным прапановам развіцця беларускага грамадства, якія былі напрацаваны за цягам апошніх 20 годаў. Створана база дадзеных гэтых праектаў. І гэта вялікі крок наперад, уяднанне, у тым ліку дэмакратычных сілаў унутры краіны. На жаль, на сённяшні дзень лёс дыялога для мадэрнізацыі Беларусі, лёс гэтай ініцыятывы будзе залежыць ад волі еўрапейскіх палітыкаў, а таксама ад рэакцыі беларускага дэмакратычнага грамадства. Гаспадар Фюле, я хотел бы вернуться до пытания про палітвязняў. Палітвязні ёсць не только в Беларуси. Мы ведаем імя Михаила Ходорковского в России. Гучыць імя Юлии Тимошенко в Украине. Называется палітвязні в Азербайджане. Але калі Европейский звяз гаворыць з гэтымі краінамі, он не ставіць такую умову. Мы будем з вами нешта гаварыць, пакуль вы вызваліце всех палітвязняў. Але вось да Беларусі уведзены візавыя санкцыі, эканамічныя санкцыі, палітычныя санкцыі. І крытыкі ў Беларусі кажуць, што у Еўразвяза двойныя стандарты, што для Беларусі Еўразвяз ставіцца вельмі жорстка, а для тых астатніх краінаў, якія робяць падобныя рэчы, вельмі мякка. Як бы вы адказалі на эту крытыку? We do not consider all our partners based sort of on some kind. Мы не падыходзім да ўсіх нашых партнераў на падставе нейкіх аднолькавых прынцыпаў. Кожная краіна мае сваю спецыфіку. Што да Украіны, то мы выразна заявілі, калі яна не вырашыць праблему з палітычна матываваным правасуддзям са справай Юліі Тимошенкі, то наўрад ці на Віленскім саміце будзе падпісанае пагадненне аб асацыяцыі. Наконт Азербайджану мы таксама кажам, затрыманне журналістаў, пагаршэнне сітуацыі з правамі чалавека – это прычына таго, што мы не можам выкарыстаць значна большы патэнцыял у нашых дачыненнях. In Belarus, it is not only У Беларусі праблема не толькі ў палітзняволеных, хоць яны цяпер і ў фокусе нашай увагі. Праблема ў нізкім узроўні дэмакратыі, вяршэнства закону ў Беларусі, у адсутнасці свабодных і справядлівых выбараў. Улады не пакінулі дэмакратычным сілам ніякай прасторы для дзеяння. It is actually no space for democratic forces to operate without harassment. Сама сутнасць рэжыму Лукашэнкі прымушае краіны-удзельніцы абіраць гэтую палітыку крытычнага ўцягвання і выразна заявіць, што ўсходняе партнерства – гэта аснова для таго, каб умацоўваць дэмакратыю, вяршэнства закону і фундаментальныя свабоды, а не паступацца імі. To strengthen democracy, rule of law and fundamental freedoms, and not to compromise on them. Таму, калі вы пытаецеся, што ж дало ўсходняе партнерства для беларуска-еўрапейскіх дачыненняў, я не змагу пералічыць доўгі спіс, як бы я мог па нейкай іншай краіне. Ізноў жа, такі спіс для Азербайджану будзе значна карацейшы, чым, напрыклад, для Малдовы. Калі ўзяць прынцып «больш за больш», новы прынцып у нашай палітыцы суседства, дык вы пабачыце, што не ўсе нашы ўсходнія партнеры могуць выкарыстоўваць дадатковыя рэсурсы для падтрымкі рэформаў. Мы тут можам гаварыць толькі пра Малдову, Арменію і Азербайджан.
the goal in itself to ostracize Belarus. I mean, we don't want to use. Так што мы не маем за мэту прымяняць да Беларусі астракізм, мы не хочам выкарыстоўваць усходняе партнерства як інструмент палітыкі для выштурхоўвання нейкай краіны, пазбаўлення яе магчымасцяў для збліжэння з еўразвязам. Вось для чаго гэты дыялог аб мадэрнізацыі. Вось чаму мы гатовыя гаварыць і з урадавымі экспертамі. Тое, што яны не ўдзельнічаюць у дыялогу, не наша віна. Гэтак вырашылі яны самі. Спадар Фюрэ, у гэтым кантэксце мы якраз заўважаем апошнім часам актывізацыю кантактаў еўрапейскай дыпламатыі з беларускай дыпламатыяй. І ёсць такое спадзяванне, ёсць надзея, што перамовы якраз канцэнтруюцца на вызваленні палітвязняў. Але гэтая надзея неяк не спраўджваецца. У нас такі быў тэрмін, это будзе беларускі Вялікдзень, Пасха. Не спраўдзілася эта надзея. Ці можна прыадкрыць сакрэт, пра што вядуцца гэтыя перамовы? But listen, I can make it absolutely clear. There's no efforts to make a deal with authorities. Я хочу абсолютно дакладна сказаць, няма ніякіх спробаў заключыць здзелку з уладамі. Якую здзелку? Пра што? Правілы гульні вельмі ясныя. You release the political prisoners, you rehabilitate them. І наша прапанова вельмі ясная. Вы вызваляеце палітзняволеных, вы праводзіце іх рэабілітацыю, і мы гатовыя да супрацы і не толькі на шматбаковым узроўні, але і на двухбаковым. Я не ведаю, ці беларускія грамадзяне ведалі, што якраз напярэдадні апошніх прэзідэнцкіх выбараў у снежні 2010-го краіны-сябры еўразвязу дасягнулі пагаднення што да палітыкі ў дачыненні да Беларусі. Это так званы сумесны прамежкавы план. Упершыню мы дамовіліся аб усеабдымным падыходзе, які ўключаў усе адпаведныя сферы, што менавіта еўразвяз мог прапанаваць сваім партнерам. І мы думалі, што гэта будзе падмуркам для двухбаковых перамоваў з уладамі пасля свабодных і справядлівых прэзідэнцкіх выбараў. Free and fair presidential elections. But then what we have seen on the 19th of December, what we have seen in the aftermath, Але тое, што мы пабачылі на выбарах і пасля, прымусіла краіны-сябры еўразвязу замарозіць гэты план. І вельмі шкада. Бо ўпершыню еўразвяз не проста рэагаваў на дзеянні прэзідэнта Лукашэнкі, а выступіў са сваімі ўласнымі ідэямі і прапановамі. У тым ліку са структурай узаемаадносінаў на ўзроўні міністраў, рабочай камісіі, падкамітэтаў. Это быў рэальны план. Ён нікуды не знік. Яго патэнцыял выкарыстоўваецца. Дыялог аб мадэрнізацыі ёсць у пэўным сэнсе адлюстраваннем гэтага плану. Of this plan, not a full-fledged reflection. Не паўнавартасным адбіткам, але калі беларускія ўлады зробяць крокі да вызвалення палітвязняў, мы будзем гатовыя праз дыялог аб мадэрнізацыі паглыбіць і пашырыць наш дыялог. Але паўнавартасная нармалізацыя адносінаў, нашае вяртанне да першапачатковага сумеснага прамежкавага плану, каб усталяваць нашыя дачыненні на ўзмацненні пазіцыі Беларусі ў еўразвязе, усё гэта магчымае толькі пасля вызвалення ўсіх палітзняволеных і іх рэабілітацыі. Гаспадар Фюле, міністр замежных справаў Беларусі Владзімір Мікэй, з якім трэба весці перамову, знаходзіцца ў лісце з візавай забаронай. На якіх умовах магчыма зняццё візавых забаронаў, напрыклад, з таго ж міністра замежных справаў? What we appreciate very much that after challenging Мы вельмі высока цэнім тое, што пасля цяжкага і складанага перыяду ў дачыненнях паміж Беларуссю і адной з краінаў еўразвязу, Швецыі, шведскія дыпламаты змаглі вярнуцца ў Мінск.
that this steps together with the foreign minister Mackay. Мая асабістая думка, што гэтыя крокі разам з канструктыўнымі намаганнямі міністра замежных справаў Маккея у дачыненні з еўразвязам і яго установамі павінны стварыць надзейны падмурак для таго, каб краіны-сябры еўразвязу прыпынілі дзеянне візавой забароны для міністра Маккея або знялі яго імя з гэтага спісу. He should be the person we communicate. Ён павінен быць асобай, з якой мы вядзем перамовы. Яго папярэднік не быў у забароненым спісе, і гэта дазваляла нам працягваць прагматычныя дыскусіі і адносіны з уладамі. Я вельмі спадзяюся, што рашэнне будзе прынятае краінамі-сябрамі еўразвязу. Я вельмі спадзяюся, што міністр Маккей будзе ўдзельнічаць у сустрэчы міністраў еўразвязу і краінаў-сябраў усходняга партнерства ў ліпені. І я вельмі спадзяюся, што гэтае ўзаемадзеянне наблізіць нас да таго, пра што мы гаворым. Каб нарэшце разарваць гэтае заганнае кола дачыненняў з Беларуссю і будаваць іх далей дзеля велізарнай перспектывы. Дарэчы, зусім не за кошт узаемаадносінаў Менску і Масквы. Мы шмат разоў казалі, і я скажу яшчэ раз, для нас пытанне з еўрапейскім партнерствам не стаіць так, што або Масква, або Беларусь. Не. Вы працягваеце мець добрыя асаблівыя стасункі з Масквой, нават далей умацоўваеце іх. Чаму гэта павінна супярэчыць збліжэнню таксама з еўразвязам, добра супрацоўнічаць і выконваць абавязанні ў галіне дэмакратыі і фундаментальных свабодаў? Гаспадар Фюле, мы хочам вам падзякаваць за ўдзел у нашай праграме і вельмі коротка, адно апошняе фінальнае пытанне. Вялікі сябра Беларусі Вацлаў Гавал калісьці выступіў з такой візіяй, што Беларусь з'яўляецца часткай Еўропы, ментальна, гістарычна і так далей. І што мяжа паміж еўразвязам і ўсходнім блокам павінна пралягаць на мяжы Беларусі і Расіі. Вось, як вы лічыце, усходняе партнерства, як можна параўнаць з гэтай візіяй маштабам Гавала? Хто быў большы фантазёр, а хто большы рэаліст? I think everybody who is saying that Я лічу, што ўсе заўсёды кажуць, што грамадзяне Беларусі таксама грамадзяне Еўропы. Это не ідэалістычны пункт гледжання, а рэалістычны. Той, хто хацеў перанесці мяжу паміж еўразвязам і Беларуссю на мяжу паміж Беларуссю і Расіяй, гэты чалавек грае ў палітыку. Мы не маем мэты будаваць новыя сцены або некуды іх перасоўваць. З усходнім партнерствам, з усімі яго краінамі, і Беларусь тут не выключэнне, мы намагаемся наблізіць іх настолькі, наколькі яны хочуць. Некаторыя нашыя краіны хочуць стаць сябрамі еўразвязу, як Малдова, як украінскія палітыкі. І, шчыра кажучы, калі яны дамогуцца выканання прынцыпаў і праграмаў усходняга партнерства, яны насамрэч будуць усё больш і больш набліжацца да еўразвязу. Але гэта не азначае, што гэта адзіная магчымасць для нашага партнерства. Яны самі могуць вызначыць, наколькі блізкім будзе гэтае партнерства. Наколькі мы самі гатовыя падтрымаць такія амбіцыі нашых партнераў? Так, мы гатовыя. І менавіта ў такім сэнсе мы спраўджваем бачанне Вацлава Гаўла аб'яднанай і заможнай Еўропы. Дзякую вам за ўдзел у нашай праграме. Дзякуй вялікі, гаспадар Фюле. Дзякую таке. Госцем Зоны Свабоды быў Штэфан Фюле, еўракамісар у справе пашырэння і палітыкі добрасуседства. Самым простым адказам на пытанне, наколькі за апошнія 4 гады Беларусь наблізілась да Еўропы,
да сучасных еўрапейскіх каштоўнасцяў з'яўляецца адказ на мінус 25 гадоў, 8 месяцаў і 2 дні. Бо менавіта 25 гадоў, 8 месяцаў і 2 дні за кратамі за свае палітычныя перакананні знаходзяцца Ігор Аліневіч, Мікалай Евтуховіч, Алесь Бяляцкі, Евген Васьковіч, Зміцер Дашкевіч, Мікалай Дзядок, Эдуард Лобаў, Артём Прокопенко, Павел Северынец, Мікола Статкевіч, Александр Францкевіч. Іх імёны, іх лёсы, кантэкст іх падзеяў, пра якія мы думаем, спрачаемся, шукаем адказы разам.